Актыву паўночнага рэгіёна прадставілі новага старшыню Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта. Прэзідэнт Беларусі прызначыў на гэтую пасаду Александра Рагожніка. Дагэтуль Александр Рагожнік займаў пасаду пасла Беларусі ў Расіі. Першы паставіў ключавыя задачы перад новым старшынёй аблвыканкама і ўсёй абласной вертыкаллю ўлады. Асабліва падкрэсліў неабходнасць вырашыць праблему з падзяжом жывёлы ў арганізацыях АПК. Александру Рагожніку 49 гадоў. Ураджэнец Гомеля атрымаў вышэйшую адукацыю ў мясцовым дзяржуніверсітэце імя Скарыны. Скончыў акадэмію кіравання пры прэзідэнце Беларусі. Працаваў у міністэрстве энергетыкі, у вытворчай сферы, кіраваў мінскім маторным заводам. Займаў пасаду міністра прамысловасці Беларусі. У чэрвені 2024 года быў прызначаны надзвычайным і паўнамоцным паслом Беларусі ў Расійскай Федэрацыі. Цяпер Александр Рагожнік будзе кіраваць паўночным рэгіёнам краіны. Новые проекты – это и строительство целлюлозного завода, и перезапуск на новой основе Витебск-Древо, и совершенно другой уровень лесопиления, потому что тому же агропромышленному комплексу в рамках большой программы строительства профилакториев и других животноводческих объектов нужна дешевая пилопродукция. Вот все это должно делаться на месте. Это позволит и логистически, и финансово очень серьезно выиграть именно Витебщине. Дальше это переработка местного сырья. В первую очередь мы традиционно к этому относим лен, торф, кожа может быть меньше, кожевенное сырье представлено на Витебщине, но льнокомбинат должен получить новое дыхание. Перспективы АПК Витебщины тоже очень хорошие. И президент сегодня делал упор и на мясное скотоводство, и на птицу. Потребовал президент сегодня восстановить действительно позиции региона в свиноводстве. И ряд хороших проектов тоже анонсирован. Подводя уже итог, скажу, что агрегированное такое поручение президента, он сказал, вы должны на Витебщине подтянуть средний уровень заработных плат серьезнейшим образом. Потому что по-иному остановить отток экономически активного населения невозможно. Крыху больш за 4 гады Віцебскі аблвыканкам узначальваў Александр Суботін. Кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта Беларусі падзякаваў яму за работу і пажадаў поспехаў у далейшым.